Прывітаннячка! Гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. Рэктарка Віцебскага універсітэта расказвае Лукашэнку пра новы падручнік па эканоміцы, заснаваны на марксістска-ленінскай тэорыі. Самае цікавае тут не змест падручніка, а твар экс-міністра эканомікі Дмітрия Крутога, які вымушаны ўсё гэта слухаць. Для меня была большая честь и очень волнительно было докладывать социально-гуманитарный блок на Большом педсовете. С вашей легкой руки сегодня социально-гуманитарный блок преподается в университете. Далей высвятляецца, што беларуская гаспадарка законам сусветнай эканомікі не падпарадкоўваецца. Экс-міністр ці то пагаджаецца, ці то пярэчыць. Незразумела. Я экономист по образованию, Александр Григорьевич. 25 лет мы читали нашим детям экономикс, который не работает у нас. Он не может работать, потому что наша экономика регулируемая. У лукашэнкаўскай эканоміцы працуе толькі адно. Москва, дай грошай! Калі дае, баланс складваецца. Калі не дае, катастрофа. Вось і ўся эканоміка. Застанемся ў Віцебску яшчэ на пару хвілінак. Паглядзіце, якая вясёлая рэктарка ў тамтэйшым універсітэце. Ни одного оппозиционера в зале. Но хотелось, чтобы они были, чтобы мы обсудили и вопросы неудобные. Такие были вывезены на первый турслет в лес в сентябре 2020 года. А апозіцыянераў мы, Александр Григорович, вывезлі ў лес. Вось іх і няма тут. Абхахочешся. Шмат жахлівых падзеяў перажыла Беларусь у жніўні і ў верасні. Стас Михайлаў у Гродні, Вольга Бузава ў Лідзе, Олег Маямі ў Астраўцы. А ў Касцюковічы тым часам неспадзявана завітаў гурт «Король і Шут». Я ни в чем не откажу, я ни в чем не откажу. Множество историй расскажу, коль желаешь, расскажу. Да здравствует Костюкович! Ну да, это не Король і Шут, а депутат Олег Гайдукевич. Той самы, дарэчы, які нядаўна выпадкова апублікаваў у сваім тэлеграм-канале «Дик-пік». Ці не выпадкова? Беларуская контрвыведка умее здзіўляць. Оказывается, лепшы спосаб заставацца незаўважным у Беларусі, вы не поверыце, гэта быць японцам. Так па тэлебачанні распавядаюць пра гомельскага выкладчыка, затрыманага як японскага шпіёна. Японская служба Яма взяла просто аутсорсинг для Запада, по сути дела, для Америки в этом плане, для добычи информации. Самый удобный способ замаскироваться – это притвориться японцем у нас, потому что мы никогда не думали. Кароткая у гэтага эксперта памяць. Ён відавочна забыўся, як у 30-е беларусаў расстрэльвалі катаваннямі, выбіўшы прызнанне ў шпіянажы на карысць Японіі. Так што з новага ў гэтай гісторыі хіба што тое, што цяпер японскім шпіёнам абвясцілі сапраўднага японца. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.